Ордэн за асабістую мужнасць уручаны Вадзіму Герасімовічу, майстру вытворчага ўчастка Магілёўскага сельскага раёна электрычных сетак філіяла Магілёўскія электрычныя сеці РУП «Магілёўэнерга». Узнагарода заслужаная не толькі выдатнай штодзённай працы, але і дзейнасцю ў надзвычайных сітуацыях. Ён, як і тысячы іншых энергетыкаў, прымаў удзел у аднаўленні энергазабеспячэння пацярпелых ад снежнай стыхіі раёнаў. Нагадаем, на пачатку года Беларусь накрыў цыклон «Эмма» са снегападамі, моцнымі вятрамі і ўпершыню за паўстагоддзя ледзяным дажджом. «Эмма» пакінула пасля сябе тысячы абясточаных вёсак, малочна-таварных комплексаў, школ і дзіцячых садкоў. Брыгады энергетыкаў працавалі практычна кругласутачна.